завуць Наталка Харытанюк, я выкладчыца ангельскай мовы. Я цяпер сярод чароўных узгоркаў Беларусі. І хачу запрасіць усіх ахвочых на такую цікавую лабараторыю, якую я называю вакабулярнай лабараторыяй, якую хачу распачаць ужо з гэтага панядзелка, 17 траўня. Што гэта за лабараторыя, што гэта за вакабулярная лабараторыя? Гэта будуць 5 дзён, 5 дзён навучання таму, як вучыць словы. Я найперш распрацавала яе для сваіх вучняў калісьці, але гэта будзе карысна ўсім ахвочым, усім тым, хто пачынае вучыць ангельскую, ці пачынае яе вучыць ужо вельмі доўга, ці калісьці вучыў, шмат забыў, зараз вяртаецца. І на што яна разлічана? Найперш на тое, каб паспрабаваць на сабе кожны дзень цягам 5 дзён адну новую методыку. То бок усяго будзе 5 новых, это нават не методыка, это тэхніка вывучэння ангельскіх слоў. Чаму мы так павольна, мне здаецца, часам раскочваемся, пачынаем вучыць мову, тому што ёсць такое нейкае спадзяванне, што нейк словы самі абрастуюць, мы пакрысе будзем весці па курсе, і словы з'явяцца, але яны не з'явяцца самі, на жаль. Можа быць, у кагосьці гэты цуд здараецца, адбываецца, але тут насамрэч ніякай магіі чакаць немагчыма. Як кажа моя сяброўка Юля, не магія, а механіка нам спатрэбіцца. І таму, каб нам утвараць вось гэты свой вакабуляр, пашыраць, утвараць новыя нейронныя сувязі, налепліваць гэтыя новыя словы на старыя, патрэбная канкрэтная механічная праца, канкрэтныя тэхнікі. Як гэта будзе выглядаць? Раніцай я буду дасылаць вам відэо, у якім буду прэзентаваць словы. Кожны дзень гэта будзе 24 словы з аднаго кантэкста. Чаму 24 я патлумачу ў сваіх відэа на самой сустрэчы. У мяне ёсць цікавая тэорыя 12 дамоў, праз якія вельмі лёгка чапляць гэтыя словы, размяшчаць іх, так бы мовіць. Таму мне прасцей рабіць 12, 24, 48 і так далей. Па 2, па 3 словы в кожным з гэтых хатак. А далей я буду прэзентаваць адну тэхніку. Это не аўтарскія ні ў якім разе тэхнікі, это тэхнікі, якімі я карыстаюся ўсё жыццё, якія я бачу, што працуюць для розных людзей. І буду прасіць вас цягам дня спрабаваць практыкаваць гэтую тэхніку менавіта з гэтымі 24 словамі, а ўжо ўвечары, альбо ноччу, альбо раніцай, адпраўляць мне выніковую сваю маленькую працу. Кожны раз это будзе трошку іншая праца, але па сутнасці гэта будзе ваш тэкст, пісьмовы альбо вусны, вы будзеце, магчыма, нагаворваць мне тэкст, у якім вы ўжо будзеце пераплятаць, ужываць, гуляцца з гэтымі новымі словамі, якія вы вучылі цягам дня. Вось, у прынцыпе, ўсё. Напрыканцы тыдня мы, хочацца верыць, будзем ведаць ужо 5 тэхнік і 120 новых слоў. Таму запрашаю ўсіх далучыцца з панядзелка, 17 траўня, каб патрапіць у гэтую нашу групу Vocabulary Laboratorium. Пішыце, калі ласка, мне ў прыватныя паведамленні на Фейсбуку альбо ў каментары пад гэтым відэа на Ютубе. Я пакідаю тут свой нумар тэлефона, можна пісаць яшчэ ў Viber і ў Telegram. See you at the Vocabulary Laboratorium.